Блазнерскі рок-мюзікл – незвычайны жанр, за якім хаваецца розум і смеласць легендарнага фламандскага героя Ціля Улленшпігеля, іронія Рыгора Горына, музыка Геннадзя Гладкова і талент беларускіх артыстаў. Калісьці паддасціпныя жарты сярэднявечнага балакі, паднадзённыя вершы Юлія Кіма, Евгена Евтушенка і Юрыя Энціна пачалася новая захараўская эпоха легендарнага лінкома. Па Цілю пакутвала ўся маскоўская інтэлігенцыя, а не маскоўская і рвалася ў сталіцу. 21 стагоддзе злёгку пацішыла жарсці, аднак падарожжа рэжысёрскай фантазіі па старонках гісторыі, рамана Шарля де Кастэра «Легенда пра Ціля Улленшпігеля» і п'есы Рыгора Горына «Жарсці па Цілю» вярнулі харызматычнага героя на тэатральную сцэну. Тэатр Геннадзя Гладкова «Тэрыторыя мюзікла» прадставіў мінскай публіцы блазнерскі рок-мюзікл. Аддаючы належнае Марку Захарову ініцыяваць з'яўленне і п'есы і спектакля з усімі яго мастацкімі складнікамі, каманда Анастасія Грыненко пайшла па ўласным шляху. Мы действительно очень прочитали по-своему, сделали новые аранжировки, монтаж сцен, все по-другому. И какие-то, может быть, персонажи вышли на первый план, которые были не так важны в той пьесе. Больше пластики, больше музыки. Это рок-мюзикл, но рок-мюзикл шутовской, поэтому много таких хулиганских моментов. Маладую энергію абноўленай трупы тэатра пастаноўшчыкі пусцілі на выкананне складаных харэаграфічных нумароў. Аўтар пластычнага рашэння і ўражлівых танцавальных кампазіцый Дмітрый Якубович. Ён жа выканаўца адразу двух роляў – Ціля і яго бацькі. Візуальна сцэнограф-пастаноўшчык Андрэй Миранкоў і мастак па касцюмах Тацяна Лісавенка злучылі пастаноўку з творчай прасторай нідерландскага жывапісца Піцера Брейгеля. Аднак, каб глядач не заблукаў у калідорах змрошнага сярэднявечча, перакінулі мост у сучаснасць. Стыль мілітары, здольнасць да трансфармацыі, умоўная стылізацыя касцюмаў і дэкарацый не капіруюць мінулае, а гуляюцца з ім. Паводзіны герою ў духу галоўнага персанажа, які не абмяжоўвае сябе рамкамі грамадскай маралі, таксама вельмі гуллівыя. Хоць і назва спектакля і нават яго пачатак, здавалася б, настройвае на сур'ёзны лад. Вот в этом и есть фишка Горина, что он рассказывает о каких-то, может быть, страшных вещах, но абсолютно таким ироничным тоном. Там очень много смешных каких-то реплик, ситуаций, парадоксального поведения актерского. И вот найти вот этот баланс, на самом деле, это было самое сложное. Махляр, смяльчак и народный улюбёнец Ціль Улленшпігель для многіх пакаленняў еўрапейцаў быў узорам свабадалюбства і нонканфармізму. Застаецца ім і па гэты дзень. «Жарсці па Цілю» – 8-я пастаноўка тэатра Геннадзя Гладкова «Тэрыторыя мюзікла». Спектакль лёгка і ярка завяршае 4-й тэатральны сезон. А далей нас чакае юбілей.